пачакай, у мяне важная справа. О, газету читаєш? І що там цікавого? Ты ведаеш, не вельмі цікава. Много слоў, якія я не вельмі разумею, але мне патрэбна дачытаць усё да апошняй старонкі. Так. Ого, нешта на цябе, Яночка, гэта зусім не падобна. Цішэй, буслік, не перашкаджай. Ты мне толькі адкажы, ці много там у цябе яшчэ старонак засталося? Адна, але тут вельмі шмат напісана, так што не адрывай мяне. Ой, во справы. Янка, дачытай нейкія сур'ёзныя газеты. Яна звычайна толькі часопісы з модамі любіць гартаць. Так, я бы не чытала, але вызвалася дзядулі дабрадзею дапамагчы. А навошта? Як навошта? Каб ён больш паспяваў і вырашыла стаць яго двайніком і рабіць за яго розныя справы. Здорово! І ты пачала газеты за яго чытаць? Так, дзядулечка ж вельмі любіць гэтую справу. А мне можна двойніком дзядулі стаць? Давай разам будзем газеты за яго чытаць. Разам? Не трэба, толькі час губляць станем. Прыдумай сабе якую-небудзь іншую дзядулеву справу. А якую? Ну, сам прыдумай. О, ведаю, буду за яго у шахматы гуляць. Дамовіліся. Так, вось. О, Ну, пачынай, пачынай. Усё, дачытала. а ў маёй парты атрымалася нічыя. Будзем лічыць, што адразу дзве важныя справы за нашага дзядулечку мы зрабілі. Цудоўна дапамаглі. Ой, цяпер трэба чароўны куфар адчыняць і зачыняць. І пры гэтым гаварыць знакамітыя дзядулевы слоўцы. Давай паспяшаемся, час ідзе. Слётай за куфр. Я паляцеў. Ага. Ой, буслік. Так, зроблена? Зроблена. Ой, ой, які цяжкі. Ой, дай памагу. О, Ну, давай разом. давай. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Вочки закрываются, сказки начинаются. Ай-яечки, ратуйте, караул знік. І вось ён тут. Дзядуля Добрадзей, вы можете нічога не гаварыць. Ага. Мы за вас сами усё скажем. Ведаеце, колькі спраў мы з Янкай за вас перарабілі. Ага, и газету почитали. І ў шахматы пагулялі. И проверили, як куфар чароўны працуе. Ой, деточки, мои любые кветочки, усё гэта я могу не рабіць сёння. И завтра так само. І паслязаўтра. Ой, дякую, вы ж мои дапамагатыя. Мы не дапамагатыя, О. а вашыя двойнікі. О, цяпер любую справу за вас рабіць будзем. Так. Вось ты пашанцавала, дзядулечку. Вы куферычак нам аддайце, калі ласка. А вам, дзядулечка, зусім не трэба пра яго думаць. А як же я буду без яго? У мяне ж там казкі чароўныя для дзяцей і ўвесь мой скарб. Ой, не хвалюйцеся, калі ласка. У вас ёсць надзейныя двойнікі. Мы з чараўніцтвам справімся. Ваш куфар будзе ў парадку. Ну, добра, двойнікі. А вы ўсё за мяне зрабіць зможаце? Так, Ага. лічыце, што цяпер не адзін дзядуля Добрадзей, а адразу 3. Тады мне можна ўжо адпачываць? Зараз жа і адпраўляйце. Тады, мои даражэнькія, узрыхліце нашу расаду, бо якраз да пасадак час рыхтавацца. Так, потым шафу адрамантуйце, глядзіце, толькі 7 разоў адмерце. Яшчэ збярыце усе новыя чароўныя казкі і глядзіце, каб ніводнай не забыцца. І пакажыце мультфільм нашым любым дзетачкам кветачкам. Буслік, ты ўсё пачуў? Пачуў. А ты? Ой, за што возьмешся? За расаду ці за шафу?
О, я могу за мультики. О, хитронький які. Я хочу мультики показывать, а ты бярися за ремонт. Ведаеш, я адчуваю, што лепш з куфэркам спраўлюся, так што ты 7 разоў адмярай. О, и не подумаю, я хочу мультики показывать. Хто гэта так расшумеўся? Бачу, мае двайнікі. Ну як, адолелі ўсе справы дзядулі дабрадзея? Зусім не адолелі. О, Мы не можем решить, якая справа больш складаная и отказная, а з якой можно и почакать. ой, мае ж вы кветачкі. У дабрадзея усе справы адказныя і чакаць не могуць. У мяне ўсё па плану ідзе і неяк спраўляюся. Дядулечка, а як у вас гэта ўсё атрымліваецца? Неяк само. Я не губляю час на спрэчкі, а бяруся ды раблю. Дядулечка, але ж мы вам паспелі трошки дапамагчы. Дзякуй, дзякуй, даражэнькія. Паважаны дабрадзей, Ага. а можа вы будзеце рабіць, а мы глядзець і вучыцца. А яшчэ лепш разам за справу возьмемся. У добрай кампаніі любая справа весялей ідзе. А слухайте, давайте разом мультик глядеть. Ага, якраз час надышоў. Куфар чароўны, калі ласка, перанясі у казку. Ой. Ну вось, а зараз, даражэнькія, хуценька чысціць зубкі і мыць тварыкі. А потым будем глядеть цікавыя сны. А вы нам самае чароўнае абяцаеце? Абавязкова. Ну а зараз вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня